Свет развітаўся з папам Францішкам. 39 гадоў мінула з дня катастрофы на Чарнобыльскай АЭС. Белпол абнародаваў сапраўдныя вынікі працы беларускіх аграрыяў. Гэта аб'ектыў Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне. Аграпрамысловы комплекс Беларусі выканаў усяго каля траціны планавых паказнікаў. Гэта вынікае са справаздачы Міністэрства сельскай гаспадаркі. Доступ да дакументу атрымала арганізацыя Белпол, чаго не далічыліся аграрыі, а разам з імі беларускі бюджэт, апавядзе Андрэй Сульжыц. Пакуль беларускія аграрыі працуюць над будучым ураджаем, сталі вядомыя вынікі іхнай працы за год мінулы. І звесткі, да якіх атрымалі доступ у Белполе, могуць уразіць нават самых абыякавых да гэтай сферы. Паводле дакументу, працу камітэтаў у справе сельскай гаспадаркі і харчавання прызналі нездавальнальнай або недастатковай ува ўсіх аблвыканкамах краіны. Таксама не выканалі плану ў экспарце прадукцыі і падзяжы жывёлы ува ўсіх без выключэння рэгіёнах. Там, наверное, 5 лет последних у нас показатели в минус. То, что показатели доводятся не меньше, чем хотя бы в прошлом году, надо получить. Ну, это, так сказать, часть показухи, которая у нас повсеместно в стране. То есть нельзя говорить, что мы в следующем году будем работать хуже, чем в этом году работали. З вырабам мукі справіліся амаль 87% ад плану. Пагалов'е свіней скарацілася амаль на 12%. Паказнік падзяжу жывёлы ў параўнанні з 2023 годам павялічыўся на амаль 20% і прывёў да гэтага цэлы комплекс праблемаў. Вот эти санкции показали, что у нас есть большая проблема и в животноводстве, выращивание КРС, свиней, птицы. Там вообще катастрофа без западных технологий. Это и кормление, это и селекция. Нету ничего. Картофеля у нас нету своего. Мы не можем даже картофель без западных технологий вырастить. Асобнай увагі заслугоўваюць правальныя паказнікі экспарту тавараў Украіны і Афрыкі. Пры ізаляцыі ў Еўропе менавіта гэты рынак улады лічаць перспектыўным, але толькі на паперы. Гэтак у мясе і харчовых субпрадуктах птушкі план выканалі прыкладна на 30%. У ялавічыне трохі больш за 4, а да прыкладу у Нігерыю планавалі паставіць 100 тоннаў малака, згушчонкі і вяршкоў, але ў выніку на экспарт пайшло роўна 0 тоннаў. АПК продолжит функционировать в режиме именно ручного управления лукашенковской вертикали, а сам Лукашенко будет продолжать тасовать колоду своих кадров и искать виноватых, то бишь стрелочников. Естественно, будут и новые дисциплинарные наказания, и, безусловно, новые уголовные дела. Яшчэ больш адметнасці сітуацыі дадае той факт, што леташнія звесткі параўноўвалі з 2023 годам, які Лукашенко ацаніў, цытата, «гэта больш як сціпла, вынік амаль правальны». То што казаць пра мінулы год? Вынік такой палітыкі ўжо відавочны праз дэфіцыт і недаступнасць гародніны ў беларускіх крамах. Андрэй Сульжыц, Белсат. Аракул Інсайт. Беларускія аўтамабілісты неўзабаве бліжэй даведаюцца пра новы дэвайс, які паступіў у распараджэнне патрульным Дзяржаўтаінспекцыі. Ён фактычна замяняе супрацоўніка патрульнай машыны на пасажырскім сядзенні і аўтаматычна выяўляе парушэнні на дарогах падчас руху інспектараў ДАИ. Эти мобильные комплексы в первую очередь будут фиксировать нарушение установленной скорости движения. Хочу предупредить всех водителей, что в местах использования мобильного комплекса дорожными знаками эти участки обозначаться не будут. Аракул Інсайт чапляецца на пасажырскае крэсла і ацэньвае рух аўтаў як у спадарожнай, так і ў сустрэчнай плынях. Пасля апрацоўвання звестак парушальнік атрымае так званы ліст шчасця. Нагадаем, у сакавіку ДАИ пахвалілася устаноўкаю стацыянарных камераў фіксацыі парушэння не толькі рэжыму хуткасці, а таксама пратэрмінаванага тэхнічнага агляду. Што праўда, пакуль гэта адзінкавыя сістэмы на ўсю краіну. Амаль 500 000 чалавек сабраліся на вуліцах і плошчах Рыму, каб развітацца з папам рымскім Францішкам. Памінальную службу на плошчы Святога Пятра наведалі каля 130 афіцыйных дэлегацыяў. Сотні мільёнаў сачылі за працэсіяй онлайн у трансляцыях тэлеканалаў, сярод іх і Белсат. Прапаную паглядзець, як гэта было, а цалкам цырымонію знойдзеце на YouTube-канале Белсат Ньюс.
любім папу Францішка, бо ён вялікі чалавек з добрым сэрцам, асабліва для бедных. Калі я прыйшла на плошчу, мяне ахапілі слёзы смутку і радасці. Думаю, я сапраўды зразумела, што папа Францішак пакінуў нас, і ў той жа час я адчуваю радасць за ўсё, што ён зрабіў для касцёлу. Бадай я не адзіны, хто мае ўражанне, што гэта была вельмі кранальная, годная пахавальная служба, на якой мы развіталіся з папам Францішкам. Я веру, што папа крануў людзей, ён адкрыў іхныя сэрцы. Гэта вельмі кранула мяне. Гэта быў час, калі мы развітваліся з нашым святым айцом. Я жыла тут каля года і брала ўдзел у шмат якіх службах, нават у апошнюю нядзелю. Я бачыла яго вельмі блізка, і на наступны дзень інфармацыя пра ягоную смерць была вельмі сумнай. Але я шчаслівая, што магу быць тут. За валакіту пры рэабілітацыі земляў, што былі забруджаныя радыенуклідамі, пракуратура Гомельшчыны пакарала 22 службовых асобаў. Нібыта райвыканкамы не ініцыявалі гэтыя працы. Іншымі словамі, землі недастаткова хутка выводзілі з разраду небяспечных. Беларусь найбольш пацярпела ад чарнобыльскай катастрофы, што адбылася 39 гадоў таму. Між тым сёння чыноўнікі запэўніваюць, што небяспекі ўжо няма. Наколькі гэта праўда, разбіралася Ірына Дарафейчук. Найстрашнейшая катастрофа за ўсю гісторыю атамнай энергетыкі і найбольшая тэхнагенная катастрофа 20-го стагоддзя. 39 гадоў таму адбыўся выбух на Чарнобыльскай АЭС. Амаль 3/4 выкінутых радыенуклідаў аселі на тэрыторыі Беларусі. Ад наступстваў аварыі пацярпелі больш за 2 мільёны чалавек. И тогда я уже откровенно говорил, что нам надо эти земли вводить в жизнь, все в оборот. Прыйшоўшы да ўлады ў 1994-м, Лукашенко паступова паскарачаў і паадмяняў ільготы жыхарам радыеактыўнай зоны. Наступствы аварыі ўлады замоўчвалі, а грамадскія ініцыятывы, што займаліся між іншага аздараўленнем дзяцей і супрацоўнічалі з замежнымі арганізацыямі, былі знішчаныя. Лукашенко ж не дал многие рэчы зрабіць, тым ліку ён спыніл, каб міжнародныя структуры официально признавали хваробы онкологичные, связанные с Чернобыльской катастрофой, поспели только зрабіць щитовидку. На забруджаных землях Лукашенко загадаў гадаваць быдла і вырошчваць сельскагаспадарчую прадукцыю. І сёння чыноўнікі заспакойваюць, што там бяспечна жыць і працаваць, а мясцовая прадукцыя чыстая. По показателям радиационной безопасности анализируется питьевая вода из централизованных источников водоснабжения, децентрализованных источников водоснабжения. Превышение не установлено. Правда, чыноўніца прызнае, што высокі ўзровень радыяцыі застаецца ў грыбах, ягадах, дзічыне. Беспечно жить и выращивать чистую сельгаспродукцию на забрудженных территориях нельга. Кропка. Тут не может быть неких усё не так однозначно. У адрознення ад палітычных заяў і пустого балбатання мало адукаваных чыноўнікаў, фізіка і хімія не мае двухсэнсоўных тлумачэнняў. Паводле афіцыйных звестак, сёння агульная плошча забруджання складае каля 25 тысячаў квадратных кіламетраў. Колькасць жыхароў на ёй амаль не змянілася ў параўнанні з минулым годам. У 2000 паселішчаў жывуць 930 з паловаю тысячаў чалавек. Гэтыя звесткі Лукашенко раскрытыкаваў. Чем же мы тогда занимались эти 30 лет, если у нас 900 тысяч человек проживает на загражденных территориях? Ну, которые у нас пока по учету относятся, да. І загадаў прааналізаваць пытанне размеркавання тэрыторыяў ды вырашыць, наколькі мэтазгодна лічыць іх забруджанымі. Надо приводить, как бы это было популярно, непопулярно, в соответствии. Вы должны подсказать, обижать людей не надо. На загрязненной территории у нас никто жить не должен. Пракуратура Гомельшчыны паведаміла пра выяўленае зацягванне ў вывядзенні земляў з катэгорыі забруджаных. Імаверна, і далей прыводзіць у адпаведнасць будуць такім чынам прызнаваць землі чыстымі. Адзінае, што зараз людзі могуць сабе дазволіць, якія маюць дачыненне да радыацыйнай бяспекі, ці жывуць на гэтых тэрыторыях, гэта адукацыя, гэта асвета, гэта радыацыйная бяспека. Не слухаць гэтых чыноўнікаў, а менавіта самаадукоўвацца. Гэта адзінае, што зараз
можна параіць людзям. І хоць з наступствамі чарнобыльскай аварыі беларусам жыць і змагацца яшчэ шмат гадоў, улады пабудавалі яшчэ і беларускую атамную станцыю, да праекту і дзейнасці якой застаецца шмат пытанняў. Абодва рэактары ў Астраўцы часцей прастойваюць, чымся працуюць. Пры гэтым невядома, куды дзяваць лішкі энергіі. Але ў планах уладаў атрымаць крэдыт ад Расіі на пабудову яшчэ адной АЭС. Ірына Дарафейчук, Белсат. Чарнобыльскі шлях – легендарная масавая акцыя ў гісторыі сучаснай Беларусі. З сярэдзіны 1990-х і да 2020 года ў любое палітычнае надвор'е тысячы беларусаў праходзілі шэсцем праз цэнтр Менску. Сёлета ў фармаце мітынгу рэквіему беларусы правялі акцыі ў розных гарадах Еўропы. У цэнтры польскай сталіцы больш за сотню беларусаў заклікалі еўрапейцаў памятаць не толькі пра наступствы чарнобыльскай трагедыі, але і актуальныя ініцыятывы ўладаў Беларусі, звязаныя не толькі з мірным атамам. Мы собрались еще с того, чтобы нагадать, что нам зараз завезли ядровую зброю, якую никто не хотел с белорусов. И плюс ко всему еще и то, что нам хотят побудовать еще одну атомную станцию, якая будет побудована, опять же, с теми же самыми помылками. Та же самая брудная ядерная бомба. Беларуская дыяспара анансавала акцыі і на заўтра у літоўскай Вільні і польскім Гданьску. Сёння ж беларусы Нью-Йорку да гадавіннай катастрофы пікетавалі ля штаб-кватэры ААН. Больш за 100 тысяч выпадкаў рэпрэсіяў зафіксавалі праваабаронцы цэнтру «Вясна» за гады працы. Гэта дапамагае свету бачыць сапраўдны маштаб парушэнняў правоў чалавека ў Беларусі, затрыманні, суды, ператрусы і допыты. Сёння найстарэйшая і самая вядомая праваабарончая арганізацыя Беларусі азначае 29 гадоў існавання. Цяпер у выгнанні яна ўсцяж бароніць правы беларусаў і застаецца сімвалам надзеі на справядлівасць. Шлях вясны пачаўся 26 красавіка ў бурлівую вясну 1996 года, калі вуліцы Менску напоўніліся людзьмі, якія патрабавалі праўды і свабоды. Сапраўдным выбухам стаўся чарнобыльскі шлях. Дзясяткі тысяч асобаў выйшлі на плошчы і вуліцы, дзе адбыліся сутыкненні з кардонамі АМАПу. Былі затрыманыя больш за 200 чалавек. Дзеля падтрымання і салідарнасці з затрыманымі малады краязнаўца Алесь Бяляцкі і ініцыяваў вясну. Тады мы думалі, што гэтая праца працягнецца 1-2 гады і памыліліся. Сітуацыя пагаршалася як у заканадаўчай сферы, калі проста перапісваліся законы, якія датычылі грамадзянскіх правоў, так і ў агульнай. Увесь час ішлі масавыя рэпрэсіі, затрыманні, збіццё людзей. У 1997 годзе ў нас з'явіліся сапраўдныя палітзняволеныя. Так вясна сталася сэрцам беларускага праваабарончага руху. За гэты час рашэннем Верхоўнага суда ўлады пазбаўлялі праваабаронцаў афіцыйнай рэгістрацыі. У 2011-м Алеся Бяляцкага на 4,5 гады кідалі за краты. Аднак вясноўцы працягвалі збіраць інфармацыю і падтрымліваць рэпрэсаваных. Цяпер Алесь Бяляцкі ўжо ў статусе лаўрэата Нобелеўскай прэміі міру адбывае свой другі, гэтым разам 10-гадовы тэрмін пазбаўлення волі. За кратамі застаюцца вясноўцы Валентин Стефанович, Владимир Лапкович і Марфа Рабкова. Як у такіх умовах вясна дае рады? З'явілася шмат новых накірункаў працы, вырасла каласальна колькасць людзей, якім патрэбна дапамога, і таму відавочна, што і арганізацыя вырасла, і ўсе гэтыя людзі зараз раскіданы па розных краінах, не ў Беларусі, і праз гэта так шмат пытанняў і складанасці. Цяпер вясна – гэта частка вялікай сеткі міжнародных ініцыятываў, супраца з ААН, АБСЕ, Радай Еўропы. Разам з партнёрамі арганізацыя перадае матэрыялы пра злачынствы супраць чалавечнасці ў міжнародны крымінальны суд. Тым не менш, у Беларусі ў месцах пазбаўлення волі па-ранейшаму застаюцца больш за 1200 палітычных вязняў, 41 работнік медыяў. Вясна сабрала інфармацыю пра крымінальны палітычна матываваны пераслед больш за 8000 чалавек, і менш працы ў арганізацыі не становіцца. Вельмі спадзяемся, што калісьці праца праваабаронцаў у Беларусі гэта будзе праца на развіццё, на накапленне патэнцыялу, на паляпшэнне нейкіх інстытутаў, механізмаў і на ўзаемадзеянне з дзяржавай, якая будзе актыўна
хацець, каб была нейкая камунікацыя і супрацоўніцтва і з праваабаронцамі, і з грамадскім сектарам агулам. 29 гадоў вясноўцы розных пакаленняў працягваюць змагацца за свабоду і чалавечую годнасць беларусаў. Ні турмы, ні рэпрэсіі, ні выгнання не заглушылі іхнага голасу, бо вясна гэта перадусім надзея, а яна, як вядома, пакідае нас апошняй. Владислав Корсак, Павел Алейнікаў, Белсат. У аб'ектыве на гэтым усё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале. QR-код на вашых экранах. А цяпер прапаную агляд самых цікавых публікацыяў з нашых сацыяльных сетак, а таксама з інтэрнэт-старонкі. Белсат онлайн вашай увазе. Украінскія тэрыторыі, пацярпелыя ад аварыі на Чарнобыльскай АЭС, на працягу многіх гадоў былі кропкай прыцягнення турыстаў і сталкераў. Арганізацыя тураў у Прыпяці і, уласна, Чарнобыль ва ўкраіне была пастаўленая на поток. Аднак вайна ўсё спыніла. У Беларусі зону адчуждзення адкрылі для наведання толькі некалькі гадоў таму. Што цяпер прапануюць турфірмы, можна даведацца з артыкула на старонцы Белсату. Турыстычныя маршруты ў зоне праходзяць па ўмоўна чыстых тэрыторыях. Падчас экскурсіяў трэба выконваць правілы бяспекі. Слухацца інструкцыяў гіда, не адхіляцца ад маршруту, не піць ваду з мясцовых крыніцаў, не збіраць грыбы і ягады ды не вывозіць рэчы з зоны. Нельга таксама сядзець ці ляжаць на зямлі. Адна з беларускіх фірмаў, якая мае разнастайную прапанову экскурсіяў па зоне, Прыпяць тур. Вы даведаецеся пра наступствы аварыі на ЧАЭС для Беларусі, пра флору і фаўну запаведніка, пашпацыруеце па закінутых вёсках, дзе час спыніўся ў 1986 годзе пасля абвяшчэння эвакуацыі. Гаворыцца на сайце фірмы. Падрабязней пра маршруты, праграмы паездак па зоне і кошты экскурсіяў чытайце на старонцы belsat.eu. 39 гадоў з дня аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі і 36 гадоў, як ладзяцца масавыя шэсці, прысвечаныя гэтай экалагічнай катастрофе. Журналісты сайту belsat.eu сабралі топ-5 чарнобыльскіх шляхоў. Першы чарнобыльскі шлях адбыўся ў Менску ў 1989 годзе, але не ў красавіку, а 30 верасня. Арганізатарам быў Беларускі народны фронт. Сама ідэя шэсця належыць актывістцы БНФ Наталлі Рославай, а назву прыдумаў палітык Зянон Пазняк. Пісьменнік Алесь Адамовіч у сваім выступе тады казаў, што з 10 атамных бомбаў, якія скінуў Чарнобыль на людзей, 7 выбухнулі ў Беларусі. Але дзейная ўлада замоўчвае наступствы і таму патрэбны экалагічны Нюрнберг. Цяпер у забруджанай зоне пакладзены новы асфальт. Замест драўляных пабудаваныя каменныя дамы. Мільёны рублёў выкінутыя на вецер, бо людзей адтуль трэба было даўно выселіць. Судзіць трэба не толькі безадказнае кіраўніцтва, але і сістэму, якая каторы раз ставіць нас на край прорвы. Далейшую гісторыю чарнобыльскага шляху чытайце на сайце belsat.eu у матэрыяле Барыса Булата. Беларускі паэт, перакладчык, рэпер і блогер Віталь Рыжкоў зладзіў у Варшаве паэтычны стендап пра сваё жыццё ў паэзіі. Паэт сабраў аншлаг і прызнаўся, што гатовы дзяліцца ідэяй такой імпрэзы з іншымі пісьменнікамі у якасці франшызы. Белсат пабываў на літаратурнай вечарыне. Паэты, паводле Рыжкова, дзеляцца на дзве катэгорыі. На паэтаў-нарцысаў, якія любяць сябе ў паэзіі і якім лёгка выступаць, і на паэтаў-неўротыкаў, паэтаў-батанікаў, якія ўмеюць напісаць, але часцей за ўсё чытаць сваіх вершаў не ўмеюць, бо так шмат уклалі ў іх, што гэта ўжо гатовы прадукт, і іх не трэба прыгожа дэкламаваць. Да якой катэгорыі адносіць сябе лірычны герой Віталь Рыжкоў, не прызнаецца. Мой метад, пра які пастараюся вельмі каротка і недушна распавесці, заключаецца вось у чым. Паэзія мусіць быць цікавай, як мінімум, інтэлектуальнай. Я хацеў бы, каб з маімі персанажамі можна было размаўляць. Кажа Віталь Рыжкоў. Больш пра паэтычную сустрэчу, а таксама творчыя планы Віталя Рыжкова даведаецеся з артыкула Змітра Міраша на старонцы belsat.eu. Пракаціцца з ветрыкам на манаколе занятак папулярны. Але такога незвычайнага пасажыра гіраскутара вы наўрад ці бачылі. У нашым эфіры цяпер у інстаграме Белсату ролік дасяжны ў любы час.
Пасля прагляду такога відэа самы час узяць удзел у нашым апытанні. Якія хатнія гадаванцы прыносяць найбольш весялосці гаспадарам? Апытанне можна знайсці на нашым YouTube-канале Белсат Лайф. За званне самых вясёлых змагаюцца сабакі, каты і вожыкі. І пакуль перамагаюць каты – 50% апытаных. На другім месцы сабакі – 41%, у вожыкаў – 5% прыхільнікаў. Можна таксама выбраць свой варыянт і напісаць яго ў каментарах. На гэтым спадарства я з вамі развітваюся. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Зычу добрага вечара. До сустрэчы ў эфірах на Белсаце.